11 красавіка у Мінску прайшоў канцэрт-прадстаўленне сумеснага праекту 97-го года «Народны альбом» аўтарства Міхала Анімпадыстава. У дэманстрацыі альбома ўзялі ўдзел музыкі гурта НРМ і іх дзеці. Кася Камоцкая, Змітер Войцюшкевіч, Вероніка Круглова, Александр Памідоров, Макс Івашын і Слава Корань. На працягу 26 песень праекта ягоныя аўтары расказвалі наведвальнікам імпрэзы пра жыццё ў памежным заходнебеларускім мястэчку ў першай палове 20-го стагоддзя. Народны альбом, ён шматбаковы, шматпланавы, і там не адна ідэя, а іх шмат. Вылучаць нейкую адну не хацелася б. Таму паказаць пра нейкую ідэю адну і чаму ён узнік, даволі такі складана. Ён, яшчэ раз паўтаруся, што ён такі шмат узроўнены. Там ёсць вершні слой, глыбейшы нейкі слай. Дзень прадстаўлення праекта быў асаблівы, рэдкі выпадак, калі праваслаўныя каталіцкія святы супалі. Таму, як і абяцалі арганізатары, гледачоў чакалі сюрпрызы. Перш за ўсё, кожны з наведвальнікаў канцэрту атрымаў падарунак велікоднае яйка, ролю якога адыграла святочная паштоўка. Акрамя ўсяго, гледачы ў прамым сэнсе сталі сведкамі стварэння гісторыі. Выступленні музыкаў і падтрымка гэтага выступлення залы былі запісаныя для далейшага выдання ў якасці ліф-плыткі.